Вітаю всіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Лукашенко напрыканцы мінулага года пабачыў будучыню, якая яму не спадабалася. Не выдержим. Нам придется выживать. Якія ён зрабіў высновы і якую будучыню запланаваў для беларусаў, распавядзём. Каждая копейка будет на вес золота. На Белэкспа дэманструюць дасягненні лукашэнкаўскай эпохі. Нідзе ў свеце не дадумаліся павыставіць такое. Работает, нет? Беларусь б'е рэкорды ў спажыванні энергіі. Распавядзём пра два спосабы, як мець бясплатную электрычнасць. З 2020 года імкліва павялічваецца колькасць інсультаў у беларусаў. Ёсць унікальная тэхналогія для дыягностыкі і лячэння. Мара беларускіх фермераў – замяніць Лукашэнку на разумную карову. Иди сюда. Сям'я будучыні. Ужо хутка з'явіцца вашая ідэальная палова, каб выканаць любое жаданне. Пачатак года – найлепшы час зазірнуць у будучыню, што мы сёння з вамі і зробім. Лукашенка ж яе пабачыў напрыканцы года. Прычым адначасова адразу два варыянты. Першы, як усяго за 12 дзён зрынаюць прэзідэнта Сірыі. І нават Пуцін не здолеў дапамагчы. Не допусти, чтобы было как в Сирии. Не дай бог. Но я думаю, мы без этого обойдемся. Пабачыў Лукашенка і другі варыянт, як выглядае краіна пасля смерці дыктатара, які кіраваў паўстагоддзя. Выявілася, што жыццё працягваецца і без яго. Гэтак жа свеціць сонца, людзі працуюць, новыя ўлады мадэрнізуюць краіну. Пакуль з Лукашенкам не здарылася аднаго з гэтых двух варыянтаў сыходу, ён, на жаль, уплывае на нашу з вами будучыню. І нават не хавае, што яна будзе нядобраю. Будущий год будет непростым. Нам придется напрягаться в 2 раза больше, чем в предыдущем году. Все проблемы, которыми мы занимались до сих пор, они актуальны и в будущем. Притом я всегда подчеркиваю, будущий год будет непростым. Каждая копейка в будущем, особенно году, будет на вес золота. Время непростое, очень непростое. А ўсё чаму? Лукашенко лічыць, што праз саюзніка Расію, якая ваюе і ўваходзіць у глыбокі фінансавы крызіс. Вы же видите, что происходит у наших основных партнеров, особенно в Российской Федерации. Это на нас тоже отразится. А яшчэ нашае заўтра залежыць ад Китаю. Что такое встреча с Си Цзиньпинем и визит в Китай? Это будущее нашей страны. Беларусі ёсць што пераняць у Китаю. Гэта і квантавыя тэхналогіі, 5G і тэлекамунікацыі, звышхуткасная чыгунка, разумныя гарады, генная інжынерыя і шмат якія іншыя навукова-тэхнічныя дасягненні. Замест гэтага лукашысты перанялі самае важнае для іх – тэхналогію распазнавання твараў, каб шукаць пратэстоўцаў. Цяпер засталося толькі запазычыць славутую сістэму рэйтынгаў сацыяльнай лаяльнасці. Гэта адмысловая база, дзе збіраюцца ўсе звесткі пра грамадска-карысныя або антыдзяржаўныя паводзіны. На іх падставе ацэньваецца карыснасць людзей. Высокі рэйтынг дае прывілеі, нізкі накладае абмежаванні, кар'еры не зрабіць, крэдыту не ўзяць, грамадскім транспартам не пакарыстацца. Дзяцей у прэстыжную школу не прымуць, а бацькам адключаць доступ да інтэрнэту. Ёсць у цяперашняй Беларусі свае ўласныя дасягненні. Усе іх сабралі на адмысловай выставе, што праходзіць цяпер у Мінскім выставачным цэнтры Белэкспа. Выставу дасягненняў нашай краіны за часы кіравання Лукашэнкі назвалі «Мая Беларусь». Як аказалася, за ўсё, нават за спадчыну нашых далёкіх продкаў, дзякаваць трэба яму. Усё гэта рэпрэзентавалі як поспех эпохі Лукашэнкі. В этой комнате можно ощутить Беларусь. Идешь, главное, знаете что, закрыть глаза. Але немало паказалі і сучаснага. Чыноўнікі казалі, што дасягненні збіралі па ўсёй краіне. А гэта і лыжы, і тюбінг, і збожжа, і немаведама, што яшчэ. Прынамсі, я не ведаю, як гэта назваць. Усё, вядома, цікавае, але самае унікальнае – гэта трэнажор у даенні каровы. Ну дзе яшчэ ў свеце вы такое знойдзеце? Бо каму ён патрэбны? Даяркам у вёсцы, якія могуць вучыцца на жывой карове? Не. Фермерам, у якіх працэс дойкі механізаваны, таксама не.
Калі ў вас ёсць адказ, што збіраюцца рабіць улады з гэтым унікальным трэнажорам, пішыце нам у каментарах. А таксама не забывайцеся паставіць лайк пад відэа на YouTube. А мы застаемся ў тэме, і зараз, спадарства, вы на ўласныя вочы пераканаецеся, што кіраўніка краіны, які нібыта разбіраецца ў каровах, варта замяніць на проста разумную карову, якая зробіць развядзенне быдла ва ўсёй краіне больш эфектыўным. І такая кароўка ўжо існуе. Гэта Swag-Bot, чырвоны робот на 4 колах, распрацаваны даследнікамі Сіднейскага універсітэту. Недарэмна ў Аўстраліі яго называюць разумнай каровай. Ён абсталяваны датчыкамі, штучным інтэлектам і сістэмамі машыннага навучання. Робот адсочвае здароўе жывёлінаў, вызначае якасць пашы і скіроўвае статак да найлепшых участкаў для выпасу. Калі жывёлы прывыкнуць да робота, яны будуць ісці за ім, а калі ён спыніцца, яны таксама спыняцца і змогуць пасвіцца на гэтым участку. Яшчэ да гэтага вынаходніцтва Аўстралія з яе 30 мільёнамі галоваў жывёлы была адным з найбуйнейшых экспарцёраў ялавічыны ў свеце. А вось у Беларусі за экспартам сталыя праблемы. Яшчэ 13 гадоў таму Лукашенка жестачайша загадаў вырабляць і экспартаваць мармуровую ялавічыну. Прадукт прэміум класу. Надо людей своих приучать к нормальному мясу в Минске, в областях и так далее. Мы еще этим не занимались. И излишки реализовывать в Москве. Прадукт праз 10годдзе ўсё ж зрабілі, але не зарабілі, бо за мяжою няма ахвотных набываць звычайнае мяса з прыклеенай дэкарацыйнай плёнкай па цане мармуровага. Мрамор снял. А расейцы, яны пераборлівыя. Россельгаснагляд нашу ялавічыну не ўзлюбіў. Почему вдруг России мясо поперек горла стало? Гэта Лукашенко пытаўся роўна 8 гадоў таму, але пытанне, як бачым, усцяж актуальнае. Знаете, надо разобраться, а потом закрыть. Спадарства, раней як у нас было? Выбіралі сабе мужа, жонку, каб побач многія гады праводзіць разам. А ўжо неўзабаве для супольнага жыцця нам і нашым дзецям давядзецца выбіраць сабе адпаведна гуманоіднага робота. Дзесяткі кампаніяў спаборнічаюць за тое, каб першымі ўвесці андроіда ў нашае паўсядзённае жыццё. Можа, гэта будзе Neo, памочнік для дому ад нарвежскай кампаніі OneX. У доўгатэрміновай перспектыве Neo будзе праць бялізну, прыбіраць кватэру, гатаваць каву, падтрымліваць парадак і вяртаць вам час для жыцця. Акрамя таго, ён станецца выдатным сябрам. З ім можна размаўляць, вучыцца і атрымліваць задавальненне. Neo выкарыстоўвае штучны інтэлект для кіравання целам, узаемадзеяння з прадметамі, выканання заданняў і нават разуменне чалавечай мовы і жэстаў. Робота можна будзе кіраваць аддалена, каб зачыніць акно ці пакарміць гадаванца. Neo можна будзе набыць ужо ў гэтым годзе, але кошт пакуль невядомы. Затое вядомыя планы Тэслы выпусцяць да 2040 года мільёны роботаў Optimus. Цана ад $20 000. Лекары б'юць у набат, у беларусаў сталі часцей дыягназаваць інсульты. І што найбольш уражвае, кожны 4-ы выпадак датычыць маладых людзей. Узімку рызыка інсульту ўзрастае, бо холад выклікае спазм крывяносных судзінаў. Калі цягам 3 гадзінаў пасля первых праяваў інсульту пачаць лекаванне, то можна перадухіліць незваротныя змены ў мозгу. Важная кожная хвіліна. Задача ў тым, каб зразумець, калі адбыўся інсульт і з якой хуткасцю ён развіваецца. Гэта дапамагае нам вызначыць, калі варта выкарыстоўваць лекі або хірургічныя метады, бо вельмі важна прымяняць іх канкрэтна і своечасова. У Вялікай Брытаніі распрацавалі унікальную тэхналогію, якая з дапамогай штучнага інтэлекту аналізуе сканаванне мозгу і дакладна вызначае, як даўно пачаўся інсульт. Сістэма паказвае, ці пасуе пацыенту лячэнне лекамі або патрэбная аперацыя, а таксама прагназуе, як пойдзе аднаўленне пацыента. Гэтая тэхналогія ўжо выкарыстоўваецца ў лонданскіх шпіталях. Інсульт узнікае, калі кровазабеспячэнне часткі мозгу блакуецца або змяншаецца, што не дазваляе тканкам атрымліваць кісларод і пажыўныя рэчывы, праз што клеткі мозгу пачынаюць хутка гінуць. Дарэчы, у параўнанні з 2020 годам у беларусаў інсультаў стала больш амаль на 30%. Новы рэкорд спажывання электраэнергіі ўсталявала Беларусь у 2024 годзе. Для жыхароў краіны гэта толькі большыя выдаткі. А ці ведаеце, што ўжо ёсць вынаходніцтва, якое дазволіць забяспечыць усю хатнюю гаспадарку бясплатнай электрычнасцю?
І для дома, і для электрамабіля. Вы, напрыклад, спакойна сабе ловіце рыбу, а ў гэты час ваше аўта наладоўваецца. А ўсё дзякуючы новай тэхналогіі ў гідраэнергетыцы. Energy Fish – гэта мікрагэс. Класічная форма гідраэнергетыкі заключаецца ў выкарыстанні перападаў вышыні ў рацэ. А мы цяпер выкарыстоўваем хуткасць плыні для генерацыі электрычнасці. Кожная такая установка можа забяспечваць электраэнергіяй да 5 дамоў. Энергія генеруецца кругласутачна і менавіта там, дзе яна неабходная. Больш не будзе вялікіх электрастанцыяў. Замест гэтага з'явіцца шмат дэцэнтралізаваных рашэнняў. Для працы Energy Fish патрэбная рака глыбінёй не менш за 1 метр. Установка, вага якой каля 100 кілаграмаў, замацоўваецца якарам. Няма ракі побач з домам? Не праблема. Бясплатную электрычнасць для вас выпрацуе ветер. Вынайшлі тэхналогію, якая пралічыць умовы і будзе эфектыўная менавіта для вас. Birmingham Blade – першая ў свеце ветравая турбіна, цалкам спраектаваная штучным інтэлектам. Інавацыю аптымізавалі адмыслова для ветравых умоваў гарадскога асяроддзя Бірмінгему. Яна ў 7 разоў больш эфектыўная за традыцыйныя турбіны ў аналагічных умовах. Мы стварылі, пратэставалі і ўдасканалілі больш за 2000 розных варыянтаў усяго за 8 дзён. Уявіце сабе, які велізарны штат работнікаў спатрэбіўся, калі б мы выкарыстоўвалі звычайныя метады. Гэта заняло б дзесяцігоддзі і каштавала б мільёны долараў. І вынік усё роўна не быў бы настолькі добры, як той, што стварыў штучны інтэлект, бо ён здольны мысліць нестандартна. Гаворка не толькі пра прасоўванне тысяч варыянтаў, але і пра даследаванне прасторы дызайну такім чынам, што недаступны чалавечаму розуму. Гэтая турбіна эфектыўная нават пры нізкіх хуткасцях ветру ад 3,6 метра за секунду. У той час, як стандартным патрабуецца каля 10 метраў за секунду. Турбіна дастаткова кампактная, каб змясціць яе на даху гаража. Пры гэтым магутная, каб забяспечыць энергіяй цэлы дом. А напрыканцы пытанне да вас. Як думаеце, што аб'ядноўвае эскімо, водныя лыжы, навушнікі для абароны слыху, рамяні бяспекі для цяжарных і вогнетушыцы для кухні? Усё гэта вынайшлі дзеці. На наступным тыдні ў пятніцу будзем адзначаць Дзень дзяцей-вынаходнікаў. Прыгледзьцеся, можа, вашыя дзеці ці ўнукі цяпер прыдумляюць нешта такое, што зменіць нашу будучыню да лепшага. На гэтым развітваюся з гаспадарствам. Усяго вам самага добрага.